Усім прывітанне, з вами по-ранейшаму Зміцер Лукашукі. Мы працягваем абмяркоўваць падзею Беларусі і за яе межамі. І працягваць мы будзем абмяркоўваць менавіта беларускае пытанне, беларускую ідэнтычнасць, і гэта вось усё, як мы любім. І прычым любім мы гэта абмяркоўваць с маімі гасцямі, тому что з кім, як не з прадстаўніцай аб'яднанага пераходнага кабінета па нацыянальным адраджэнні Алінай Коўшык, вот про гэта і не гаварыць. Прывітанне, Аліна. Прывітанне, Зміцер. Добрый дзень, сябры. Але мы вырашылі, што трэба ўсё ж таки павялічыць нашу кампанію, і у нас тут намеснік Аліны Коўшык з аднаго боку, з другого боку кандыдат філасофскіх навук Павел Баркоўскі. Прывітанне, спадар Павел. Добрый дзень. Ну што ж, задумалі вы, я гляжу, чарговую нейкую такую цікавую імпрэзу под назвай антыканферэнцыя. Раскажыце, што гэта такое, што вы думалі? Ну, вот глядзі, калі б мы задумалі звычайную канферэнцыю, мабыць, нас на эфір бы і не паклікалі, таму што мы ведаем, што журналісты тэму культуры не все любяць, але Зміцер, канешне, тут абсолютно прыклад. Ну, пачнем з таго, што Зміцер, у адрозненне ад іншых, любіць Аліну Коўшык і Паўла Баркоўскага, так у любым выпадку з задавальненнем рады вас бачыць. Так, але сапраўды, канешне, Зміцер заўсёды трымаеш руку на пульсе культурніцкіх падзеяў. І мы задумалі антыканферэнцыю. Так, сапраўды, ідэя нарадзілася ў Паўла. Ён кажа, што давайце рабіць дні адраджэння, што нам, маўляў, трэба далей працаваць над нашай канцэпцыяй, трэба падлучаць якамага больш шырэй людзей. І вось так паступова мы пачалі над ёй працаваць. А потым я сказала, а слухайце, ўжо і тых канферэнцый, на канферэнцыі іх дастаткова шмат, все трохі стомленыя. Давайте мы зробім антыканферэнцыю, зробім канферэнцыю ў такім вельмі разняволеным, крэатыўным, свабодным фармаце, дзе для нас будзе самае важнае не форма, а змест, дзе мы не будзем апранаць гальштукі, але апранем, не ведаю, нашыя фірмовыя цішоткі, напрыклад. І пагутарым пра рэальна важныя рэчы, пра рэчы, як мы хочам адраджаць краіну, і прычым у розных галінах. Спадар Павел, ну вот только что тут прогучали такие, ну как бы так я бы сказал, такая троху кпина у ваш бок. То есть вы хотели провести вот чисто вот капот, гальштуки одеть, вот покрасоваться, такую конференцию. Зусім не. Калі планаваліся гэтыя дні, то планавалася проста мерапрыемства, а якім фармаце мы яшчэ не вызначалі. Канферэнцыя гэта проста не трэба нікому тлумачыць. Канферэнцыя все разумеюць, што гэта такое. А калі ўжо прыйшло да справы, тады ўжо мы і вырашылі, што гэта будзе незвычайная канферэнцыя, а штосьці такое больш цікавае і крэатыўнае. І спадзяемся, нам удасца гэты фармат рэалізаваць. Ну але ўсё ж таки, вот як вам бачыцца, тут просто прыгожая такая назва антыканферэнцыя, каб прыцягнуць увагу, шок-контент, антыканферэнцыя. Ці ўсё ж таки тут закладаецца нейкі канкрэтна падмурак, нейкая канцэпт, што гэта чым гэта апроч адсутнасцю гальштукаў адрозніваецца ад іншых такіх мерапрыемстваў? Калі вельмі каротка, то што такое звычайная канферэнцыя? Гэта вось людзі на сцэне, якія сядзяць, кажуць штосьці разумнае ці не вельмі, а ўсе астатніх слухаюць і спрабуюць задаць пытанне, то бок мінімум інтэрактыву, максімум чужых слоў. У чаканні фуршэта. Да. Вельмі часта не атрымліваецца задаць пытанне. Ну, а бывае так, сапраўды, што дакладчыкі настолькі перабіраюць свой час, што і пытанне не задаш. Мы вырашылі зрабіць цалкам інакш, то бок зрабіць стаўку на інтэрактыў. То бок паўсюль галоўныя удзельнікі ўсёй гэтай падзеі гэта уласна госці, тыя удзельнікі, якія будуць у зале. Тыя спікеры, якія будуць на сцэне, яны будуць задаваць пэўную візію, яны будуць у нас такімі візіянерамі, якія ў сваіх кароткіх прамовах штосьці кідаюць у залю, а заля можа іх за гэта альбо размазаць, альбо падтрымаць. Аліна, і ўсё ж такі, то есть вот калі я вот читаю, дарэчы, я хацеў бы паказаць, калі камусьці цікава, вось ёсць такі сайцік, заходзіце, старонка, дзе можна паглядзець, пачытаць пра гэтую антыканферэнцыю, ну і пабачыць праграму гэтага мерапрыемства. Я читаю,
каго тут збірае гэта імпрэза тыры-пыры гэтыя ўсе справы потым людзей зацікаўленых у забеспячэнні умоў для трывалага развіцця беларускай нацыі і яе захавання ў цяжкіх умовах інфармацыйнай вайны рэпрэсій і татальнай русіфікацыі. Сапраўды надышоў вось час, то есть вот менавіта так пытанне стаіць, што ўжо как бы захаванне. Мы прынцыпова кажам пра нацыянальнае адраджэнне і развіццё, але перадусім на дадзены момант мы мусім сапраўды захаваць, каб не разбурылася тое, што ёсць, але і стратэгічна думаць пра будучыню. Таму таксама мы выкарыстоўваем назву стратэгічная антыканферэнцыя. То бок мы будзем думаць пра будучыню і тое, што рэальна мы можам зрабіць у 25 годзе. Гэтая канферэнцыя адбываецца вось зараз на пачатку верасня, гэта не толькі пачатак школьнага года, як мы прызвычаіліся, але і пачатак палітычнага года насамрэч. Вось, і таму для нас гэта канферэнцыя, гэта такая магчымасць зверыць гадзіннікі і распісаць планы на будучы год. То бок у нас ёсць стратэгія, але мы хочам разам з удзельнікамі канферэнцыі вызначыцца з асноўнымі накірункамі працы і вельмі спадзяёмся, што они будуць сугучныя з нашымі планамі, а калі не, то мы гатовы іх мяняць. Пару слоў бы дадаў. Да, конечно. Тут самае галоўнае, бо частка беларусаў, здаецца так, у галаве сваёй яшчэ жыве недзе там у 10-х годах гэтага стагоддзя. Як быццам бы наша сітуацыя, крыху пагоршылася, але фактычна тая ж самая, якой яны прызвычаіліся за ўсе гэтыя апошнія гады незалежнасці. А насамрэч сітуацыя сапраўды такая складаная сёння. Складаная, таму што мы назіраем гэта праз той маштабны ўціск, які мы бачым на нацыянальную культуру ў краіне. І гэта, здавалася б, канешне, колькі гэтая наша бедная культура і бедны народ не гэтага ціску на сабе не трымаў, але сёння гэта такі вельмі разбуральны, мне падаецца, фактар, які вядзе да таго, што мы можам апынуцца ў сітуацыі горшай, чым у якой-небудзь Ірландыі, дзе нацыя там згубіла ў свой час і мову, і доўгі час пасля адраджала аўтэнтычную культуру. Аліна, у мяне такое вот склалася ўражанне са слоў Паўла, калі казаў ён пра тое, што вот будуць, скажем, спікеры закідваць нейкія ідэі, зал будзе альбо там пляскаць у далоні альбо закідваць памідорамі. То есть гэта такое вы вырашылі зрабіць брэйкшторм такі самы, можа быць, знайсці ідэі для таго, што рабіць у гэтай сітуацыі? У тым ліку, але не толькі. Таму што пабудова дэмакратыі пачынаецца з дэмакратычных ідэяў. Мы з Паўлам ці Святлана Ціхановская, мы не можам сказаць беларусам, вот будзе так. І таму як бы нашы ідэі пра тое, як мае выглядаць Беларусь у будучыні, як мы маем карыстацца беларускай мовай, што такое, чым будзе нацыянальнае адраджэнне у візіі нашай новай Беларусі. Мы гэта все кансультуем з тымі людзьмі, хто з'яўляецца экспертамі ў сваіх галінах. І таму як бы ідзем знізу. То бок вось гэтыя гарызантальныя сувязі працуюць, якія мы спалучаем разам і, скажем так, выціскаем вось гэтай ідэі, які можна рэалізаваць. Так што тут вось гэты працэс прыняцця ідэяў менавіта такім дэмакратычным шляхам абмеркавання, не толькі брейншторму, але вось з выкарыстаннем такіх розных інструментаў фасілітацыі, аналізу, гэта все працуе ўжо зараз, і сапраўды так стваралася і сама канцэпцыя стратэгіі нацыянальнага адраджэння, але зараз вось мы зразумелі, што час прыйшоў яшчэ раз гэта ўзняць, а канферэнцыя гэта насамрэч той фармат, дзе можна зрабіць гэта гучна, дзе можна гэта пасвяціць у медыях, дзе можна яшчэ некалькі разоў паўтарыць нацыянальнае адраджэнне, беларуская мова, каб все гэта пачулі, і каб таксама пачулі, што нацыянальнае адраджэнне гэта не толькі беларуская мова і культура, гэта насамрэч нашмат больш шырэйшы працэс, правда, Павел? Адназначна. І тут трэба адзначыць, што, як і казала Аліна, мы калісьці падрыхтавалі праект стратэгіі і канцэпцыі нацыянальнага адраджэння. Падрыхтавалі зноў-такі не самі седзячы ў кабінеце, мы запрашалі экспертаў, мы запрашалі людзей з розных арганізацый, партый, культурніцкіх ініцыятыў і разам стварылі гэты дакумент. Да яго ёсць адпаведныя дарожныя мапы, што трэба рабіць ужо сёння, а што трэба будзе рабіць заўтра. І вось гэтае наша мерапрыемства, гэта такая спроба
атрымаць першасны грамадскі аўдыт, што называецца, каб людзі таксама паглядзелі, падумалі, ці тое мы там напланавалі, што трэба рабіць, ці трэба нешта змяняць і ісці іншым шляхам. Ну і па-другое, магчыма, сапраўды альбо нашы візіянеры, альбо людзі ў зале падзеляцца такімі ідэямі, якія проста не прыходзілі ў галаву раней, і гэта вельмі узбагаціць увесь гэты наш праект. Але, Зміцер, я табе скажу шчыра, што маё сэрца радуецца. Мы, канешне, вельмі заняты зараз арганізацыяй, падрыхтоўкай, таму што у нас невялікая каманда, але маё сэрца радуецца, тому што мы бачым, які попыт на канферэнцыю, на тое, каб быць удзельнікам. Гэта значыць, што сапраўды гэтая тэма цікавая. І што людзі з вельмі розных колаў да нас грукаюцца. Мы бы хацелі далучыцца, ці яшчэ ёсць магчымасць далучыцца. І мы бачым, што сапраўды вось гэта ідэя беларускага адраджэння, яна набывае новыя сэнсы, новую фарбоўку. Яна як бы надае сілу, але то, што для мяне асабліва важна, мы не раз дэбатавалі над гэтым тэрмінам адраджэння. Гэта працяг такой нашай гістарычнай пераемнасці. Гэта працяг працы тых людзей, якія стваралі беларускае адраджэнне. Можна па-рознаму да іх ставіцца, але без яго не было бы 20-го года таксама. Я ўсё ж таки звярнуся яшчэ раз да гэтага пытання. Я разумею, у дадзеным выпадку у нас как бы прадстаўнікі па нацыянальным адраджэнні. Вось Аліна, зараз Аліна вернецца, Павел все ж таки намеснік Аліны. Павел, давайте пачнем з вас. Аліна вернецца, далучыцца да абмеркавання. Але вот глядзіце, зараз перад нами, перад нашим грамадствам, ну калі браць канкрэтна беларусы, якія за межы знаходзяцца, вельмі шмат актуальных іншых пытанняў. Што рабіць для вызвалення палітвязняў, якую канцэпцыю там абраць напярэдадні чарговага электаральнага рытуала, які будзе ў 25-м годзе праходзіць, як уладкаваць сваё жыццё, як прафінансаваць розныя беларускія праекты культурніцкія і ўсё астатняе. А тут чарговая канферэнцыя. Вот ці час для яе? Я думаю, час збірацца, абмяркоўваць і знаходзіць новыя рашэнні павінен быць заўсёды. Таму што сапраўды пытанні зараз стаяць вострыя, пытанні вельмі злабадзённыя, і я бы асабіста не хацеў, каб мы трапілі ў тую пастку, якую трапіла беларускае грамадства ў пачатку 90-х. Калі помніце, былі дыскусіі, што нам трэба, там, беларуская мова ці каўбаса, і ўсе адназначна казалі, ну, конечно, каўбаса, да? Спачатку зрабіце дабрабыт, а пасля ўжо займайцеся всімі сваімі гэтымі пытаннямі культуры, адраджэння. Зараз не да іх. І вось тое, што мы атрымалі той рэванш, як бы номенклатурны рэванш у 94-м годзе, калі фактычна старыя сілы прыйшлі да ўлады і зноў зрабілі для нас сітуацыю, калі мова і культура перасталі мець хоць нейкае значэнне. Гэта вось вынік гэтай нашай бесклапотнасці на той момант. Сёння мы павінны разумець, што калі мы хочам атрымаць нейкую трансфармацыю, нейкія змены заўтра, мы павінны вельмі моцна падумаць пра гэта ўжо сёння і прыйсці у той момант, калі адбудзецца наш гістарычны шанец на змены, падрыхтаванымі і з разуменнем, а што канкрэтна мы хочам атрымаць. І таму вось на межах нашага мерапрыемства мы плануем падняць пытанні не толькі, дарэчы, мовы ці культуры, про гэта ўжо казалі, і не толькі там адукацыя, да, якія просяцца да тэмы нацыянальнага адраджэння. Мы уздымаем і больш такія пытанні датычныя ўсіх сфер жыцця чалавека. Гэта, напрыклад, як зрабіць нацыянальна арыентаваны дзяржаўны апарат, як зрабіць нацыянальна арыентаванае войска і сілавыя ведомствы, як зрабіць такую эканоміку, якая б сапраўды беларусаў вырушала ў першы свет, а не пакідала нас недзе там на ўскрайку, дзе розныя аўтарытарныя папулісты могуць прыходзіць да ўлады, карыстаючыся вось менавіта гэтым кепскім станам жыцця людзей. І вось пра гэтае пытанне мы таксама разважаем у межах, ну, в прынцыпе, пытання нацыянальнага адраджэння, бо калі у вас усе гэтыя як бы трэкі знаходзяцца на розных узроўнях развіцця, можа так атрымацца, што пры самым лепшым як бы візіянерстве наконт культуры там ці мовы ты атрымаеш просто кепскую палітыку праз тое, што не падбаў пра гэта своечасова. Аліна,
Вот добра, что вы не чулі майго пытання і не чулі пра што тут так горача і імпульсіўна адказваў Павел, таму і выдатна я вам аддам будзе нібыта асобнае так без непадслуханае меркаванне ці час у той час калі нам трэба думаць якім чынам вызваляць палітвязняў як фінансаваць беларускія праекты за мяжой розныя як там жыццё будаваць як рыхтавацца да чарговага электаральнага рытуала 25-го года вы канферэнцыю ладзіце ці час на яе сапраўды прыярытэтаў у нашай працы багата але наше прадстаўніцтва па нацыянальным адраджэнні менавіта канцэнтруецца на наших задачах і таму мы зараз ладзім гэтую канферэнцыю але шаноўнае гаспадарства гэта не адмяняе таго што прыярытэтам застаецца вызваленне палітвязняў альбо таксама вызваленне Беларусі з-пад акупацыі Лукашэнкі але мы займаемся як бы тымі пытаннямі якія належаць да нас і мусім выконваць сваю місію якую взялі на сябе так што я думаю што самы час бо я думаю было бы вельмі наіўна з нашага боку як палітыкаў казаць толькі пра тое што добра мы зробім так каб Лукашэнкі не стала для мяне самае галоўнае пытанне бо гэта не пытанне што Лукашэнкі не будзе Лукашэнкі дакладна не будзе для мяне пытанне што будзе пасля Лукашэнкі і каб пасля Лукашэнкі не прыйшла Расія з прарасійскімі партыямі і новым прарасійскім прэзідэнтам так званым толькі ўжо больш-менш дэмакратычна абраным мы як беларусы, якія прагнуць волі, свабоды, якія не згаджаюцца на справядлівасць, мы мусім мець план. Фортка магчымасцяў ускочыць у гэты палітычны вагон, у гэты цягнік будзе вельмі кароткай. І нам трэба будзе дзейнічаць вельмі хутка. І нам трэба для гэтага трэба мець вельмі добра распрацаваную акрэсленую візію. Зараз часта таксама крытыкуюць, што маўляў, вось вы там займаецеся рэформы, не рэформы. Але калі трэба будзе зрабіць рэформу, трэба яе будзе дастаць вельмі хутка, дастаць гэтую тэчку і сказаць, у нас ёсць план. Дык вось мы робім гэтую канферэнцыю, каб у нас быў план. І больш за тое, гэты план быў узгоднены з іншымі актарамі ў дэмакратычным поле. І я спадзяюся, што тыя змены, якія мы внесем у стратэгію нацыянальнага адраджэння, мы правядзем слуханне таксама ў рамках каардынацыйнай рады. І таксама абмяркуем гэта. Гэта і ёсць тыя дэмакратычныя працэсы, якім мы зараз вучымся. Вось акурат такі з гэтай нагоды ёсць пытанне ад нашай глядачкі, пад нікам Ларыса Петрык. Два пытання. Першае я пакуль задаваць не буду, яно троху не па гэтай тэме, я вам яго перадам, ці можа быць потым мы на яго закранем таксама. Але пішам, беларуская школа ў Варшаве пачне навучальны год пазней з-за затрымкі гранта. Беларускі хаб у Беластоку цалкам на фінансаванні з гэтага года ўсе гурткі платныя. Калі будзе звернута увага на гэтыя пытанні? Я б сказаў, што там как бы платныя гурткі шмат дзе, калі там нават раней яны былі бясплатныя, зараз сітуацыя змянілася. Я ведаю, што тая ж самая сітуацыя і ў школе музычнай Равенскага, і ў цэнтры беларускай салідарнасці, там і там, скажем, у тэатральным студыі Купалінка. То есть вот как бы даводзіцца браць з бацькоў грошы, таму што ёсць пэўныя пытанні. Гэта да вас, не да вас, ёсць магчымасць нейкім чынам. Звярнулі на гэта ўвагу ці не? Мы не проста звяртаем увагу, мы на проставым кантакце са шмат якімі культурніцкімі адукацыйнымі ініцыятывамі. Сапраўды часам з'яўляюцца магчымасці падтрымаць нейкімі праектамі, забяспечыць такім чынам дзейнасць ці то беларускіх школак, ці то гурткоў, ці то розных іншых ініцыятываў, але яна не заўсёды ёсць. І я думаю, што гэта было бы наіўна думаць, што ўвесь час нас хтосьці павінен падтрымліваць. Канешне, 20-й год быў выключэннем, і вось сапраўды тады ствараліся гэтыя праграмы падтрымкі, калі можна было сапраўды бясплатна карыстацца за шмат якіх паслугаў. Але гэта не будзе трваць увесь час. І звычайна эміграцыя ў розных краінах, і гэта паўсюль ёсць, так? Яна сама забяспечвае сваю жыццядзейнасць. І гэта нармальна, што ты аплочваеш гурткі, каб плаціць настаўнікам. Як мы дапамагаем
дапамагаем у тым ліку з бясплатнымі памяшканнямі, каб за іх не трэба было плаціць, альбо з пошукам таксама альтэрнатыўных крыніцаў фінансавання. Але то, што бацькі будуць дакладацца трошкі да жыццядзейнасці школы, мне падаецца, што гэта будзе яшчэ мацней будаваць супольнасць. Мы, канешне, разумеем, што не ў ўсіх сем'яў ёсць магчымасць плаціць за гэтыя гурткі. Я ведаю, што распрацоўваюцца спецыяльныя падыходы ў такіх сітуацыях, ну а мы, натуральна, будзем шукаць магчымасць падтрымліваць гэтай школы, і, паверце мне, мы працуем шчыльна з прадстаўнікамі гэтых ініцыятываў. Калі ўзяць праграму канферэнцыі, як яна складалася, я маю на ўвазе, як тэмы выбіраліся для абмеркавання? Давайте я пачну. Складалася она, в принципе, даволі проста для нас, тому что у нас было, па-першае, разуменне. Мы не можем пачаць нашу канферэнцыю, нашу размову без того, каб не задацца пытанне, а што мы, уласна, збіраемся адраджаць. Слоган у нас вось як зараз возьмемся адраджаць, але што мы возьмемся адраджаць? Таму натуральна першае пытанне гэта пра ідэнтычнасць, пра тых беларусаў, пра якіх мы думаем сёння і марым заўтра. А потым все астатнія 4 блокі нашай канферэнцыі яны сыходзілі з той логікі, якая была ў нашых стратэгічных дакументах. У нас вось было вызначана 4 асноўныя кірункі, у якіх мусіць адбывацца нацыянальнае адраджэнне. Гэта вось адукацыя, навука, гэта там медыякультура, гэта, адпаведна, сілавы блок і дзяржаўны апарат. Ну і вось нам яшчэ падказалі, што трэба і на суд звярнуць увагу як асобны ўсё ж такі элемент, не чыста дзяржаўны апарат і не чыста сілавы. І, нарэшце, гэта пытанне самакіравання, эканомікі і адпаведных уразлівых груп насельніцтва, які мы таксама мусім падымаць і думаць, што з гэтым рабіць у будучыні. І вось усё гэта, як не дзіўна, все гэта вкладаецца ў тэму нацыянальнага адраджэння. Але цяжка было выбраць і сканцэнтравацца толькі на 4 вось гэтых асноўных блокаў тэмаў, таму у нас былі такія файты, што дадаваць, што пакідаць, як зрабіць так, каб не было зашмат, але з іншага боку, каб закрануць асноўнае. Так што выбар тэмаў не быў лёгкім. Дарэчы, пра суд. Вот было пытанне. Перамога пытается на мове оригинала. Измените название в панелях. Национально ориентированный суд – это не про независимость суда и неравенство, и равенство сторон в нем. Это нарушает принципы верховенства права. Ну, гледзячы, як падыходзіць да гэтага пытання, бо мы разумеем нацыянальны інтарэс трошкі шырэй за чыста тое, што вось беларусы павінны ўсюды мець перавагу, да, там беларуская нацыянальнасць, там носьбіт беларускай культуры. Не. Гэта хутчэй пра тое, што ў Беларусі павінен быць нацыянальны інтарэс, у тым ліку мець найбольш сучасную і эфектыўную судовую сістэму. І ў гэтым як бы нацыянальная арыентаванасць, а не арыентаванасць, напрыклад, на пажаданне таго, хто зараз знаходзіцца ў цэнтры ўлады, таго ж прэзідэнта. Вось калі суд арыентуецца на гэта, вось гэта ўжо не нацыянальна арыентаваны. А калі ён арыентуецца сапраўды на інтарэс усяго грамадства, усёй дзяржавы в цэлым, тады вось для мяне гэта нацыянальна арыентаваная судовая сістэма. Что вы хочаце атрымаць па выніку ўсё ж такі? Гэта как бы такое закід для абмеркавання. Я вяртаюся да гэтай тэмы. Ці вы размова што шла, што вы хочаце, вот калі настануць часы, мы раз тут і вот гатовыя праекты. Сапраўды ёсць спадзева, што па выніку гэтых дыскусій, гэтых абмеркаванняў з'явяцца канкрэтныя канцэпты? Ну, як бы канцэпты ўжо ёсць. Мы хочам іх пакрытыкаваць, аднавіць, актуалізаваць. І яны будуць даступны у нас на сайце. Я, як уже сказала, таксама хацела бы правесці слуханне ў каардынацыйнай радзе, каб каардынацыйная рада прыняла таксама ўдзел у прыняцці, распрацоўцы гэтых дакументаў. Мне здаецца, гэта даволі канкрэтны вынік. А больш за тое, я думаю, што адно з самых галоўных нашых заданняў гэта пашырэнне самой ідэі нацыянальнага адраджэння і разумення яе, ну, нашага разумення гэтай ідэі, як такога шырокага нацыябудаўнічага працэса, які вядзе сапраўды ў будучыню, а не ў мінуўшчыну. Таму вось тое, што мы зараз з вамі абмярковваем ужо там паўгадзіны нацыянальнае адраджэнне, тое, што цягам 2
дзён прадстаўнікі розныя дэмакратычнай беларускай супольнасці, грамадзянскай супольнасці, яны будуць думаць на гэтую тэму, і потым, я спадзяюся, у сваёй працы таксама кіравацца тымі ідэямі, якія яны пачулі, якія ім сталі блізкія. Гэта вельмі важна. Так нараджаюцца, ведаеце, палітычныя ўплывы, так нараджаюцца як бы новыя тэндэнцыі. Вось вельмі бы хацелася, каб мы, беларусы, ганарыліся тым. Бо у нас таксама будзе блок даследаванняў, дзе мы будзем расказваць і пра каштоўнасці беларусаў, і тое, з чаго зараз будуецца беларуская ідэнтычнасць. І беларускія каштоўнасці беларусаў, яны сапраўды зараз адпавядаюць таму, што мы бачым у нашай стратэгіі канцэпцыі адраджэння. Гэта гонар, гэта годнасць, гэта дабрабыт, і часам узгадваюць і мову. Вось. Але для нас таксама, канешне, важнае пашырэнне кампанента вось гэтай нашай гістарычнай памяці, захавання і развіцця беларускай мовы, яе ўжывання. Всё гэта ляжыць на паверхні, з гэтым трэба працаваць. Ідэі трэба пашыраць. Вось гэтым мы і займаемся. Хотя, Аліна, ну вот ладно, Павел філосафы ж яны заўсёды вот так працуюць з прыкідкамі, што дзесьці можа быць гадоў праз 300 іх працы можа быць спатрэбіцца. Вы-то чалавек практычны, жывеце сённяшнім, заўтрашнім днём у тым ліку. Вот як вы думаеце, тое, што зараз напрацуецца, вам скажуць, ну добра, панапрыдумвалі сёння што-то, а калі яно там рухне, калі там зможам, калі дастанем вот из шырокай штаніны, как говорится. Не думаеце, што вот как бы, ну... Да, мы працуем сапраўды, мы працуем на будучыню, мы працуем на тое, каб нашы дзеці, нашы ўнукі не мусілі рабіць тую працу, якую выконваем зараз мы. Мы працуем на тое, каб Беларусь урэшце стала сапраўды дэмакратычнай, вольнай, шчаслівай краінай, гэта вельмі важна. Я нават думаю, што вось гэтага канчатковага выніку я ў сваім жыцці магу не пабачыць, але я хочу за сваё жыццё пабачыць канкрэтныя змены ў нашай дзяржаве. І да гэтага мы ідзем. Я думаю, што цяжка будзе нам закінуць, што мы робім штосьці незразумелае, таму што я бачу, што нягледзячы на тое, што нацыянальнае адраджэнне, падаецца, можа быць нейкім энігматычным і такім сапраўды філасофскім паняткам, яно мае вельмі канкрэтнае вымярэнне у беларускіх школках, у выдаванні беларускіх кніг, у беларускіх тэатральных пастаноўках, у беларускай музыцы, у тым, каб мы ведалі, што такое наш нацыянальны інтарэс, каб мы разумелі, што гэта тое, што сплочвае нас як нацыю. І без гэтага мы далей не зможам рухацца наперад. І я бы дадаў яшчэ вось, хоць меня тут і прадставілі такім тэарэтыкам, які сягае на стагоддзя, пра сённяшні дзень нават і не думае. Я бы хацеў падкрэсліць, што калі мы кажам пра вось гэтыя працэсы нацадраджэння, развіцця сёння, гэта ж працэсы, які тычаць не толькі змены там дзяржаўнага ладу. Да, гэта працэсы, які перадусім тычацца грамадства, людзей непасрэдна. І наша задача менавіта заразіць, што называецца, інфікаваць беларусаў вось гэтым вірусам беларушчыны, каб яны сапраўды маглі ганарыцца сваёй там гісторыяй, культурай, нацыянальнай прыналежнасцю, па-добраму ганарыцца, да, не вось не прыніжаючы суседзяў, не кажучы, што хтосьці там грошы за нас, але разумеючы, што мы займаем сапраўды свой пачэсны пасаг між народамі, што мы можам і маем людзьмі звацца. І вось тое, што сёння мы шукаем такіх людзей, такія арганізацыі, хто гатовы з намі ў партнёрстве. І мы, дарэчы, там напрыканцы канферэнцыі плануем, што зможам падпісаць дэкларацыю для тых арганізацый, да, ініцыятыў, які падтрымліваюць гэтую нашу місію. Да, вось, каб разам мы будавалі гэта на нізавым узроўні, каб гэта пранікала на ўсе як бы вось гэтыя ўзроўні жыцця чалавека у школках, у нейкіх культурніцкіх праектах, у медыа, у, напрыклад, стасунках паміж людзьмі самім сабе. А потым гэта ўжо, канешне, транслявалася і на дзяржаўны ўзровень, і на ўзровень дачынення там чыноўніка з чалавекам, ці там вайскоўца альбо міліцыянта з чалавекам. І вось калі гэта ўсё агарне нас усіх, гэта будзе зусім не пра летуценне там па 100, 300, 500 гадоў. Гэта будзе такое ж нармальнае штодзённае жыццё, якое мы назіраем, напрыклад, у Еўропе. Да? Вось
Алина тут сціпла помолчала іх лозунг еўрапейскай Беларусі, Беларусь Европу, а для нас гэта таксама такі важны прыоритет, што беларусам трэба нагадваць у тым ліку, што яны еўрапейцы, што яна еўрапейская, нармальная еўрапейская нацыя, што і нам ёсць куды вяртацца, што называецца, і ёсць што адраджаць і у тым ліку у нашых як бы еўрапейскіх традыцыях. Я вот хочу сказаць некалькі вельмі канкрэтных прыкладаў, якія мяне натхняюць і даюць сілы працаваць далей. І гэта таксама паказвае вельмі практычнае вымярэнне нашай працы. Да дня беларускай вайсковай славы мы аб'яднаны пераходны кабінет узнагародзіў медалямі гонар і годнасць беларускіх ваяроў, добраахвотнікаў, ветэранаў. І адзін з узнагароджаных, нават уже такога досыць сталога ўзросту мужчына, якога імя мы не можам нават назваць, але ён сказаў так: вы ведаеце, я служыў в Афгане, я прысягаў Савецкаму Саюзу, калі я служыў ва Ўкраіне, я прысягаў Украіне. І зараз я упершыню ў жыцці магу сказаць: служу Беларусі. Мяне настолькі гэта кранула, калі я зразумела і пачула гэтыя словы, наколькі для яго асабіста гэта было важна. Альбо вось зараз я ляцела да вас літаральна з адкрыцця другога кангрэса даследавацелей гісторыі Беларусі, Украіны, Польшчы і Літвы, дзе мела гонар адкрываць гэты кангрэс. Рабіла гэта па-беларуску. І мяне все разумелі, я пачала па-польску, а потым казала, што для мяне вельмі прыемна казаць па-беларуску. Украінцы казалі па-украінску, палякі казалі па-польску, і мы все разумелі адзін аднаго. І потым да мяне падыходзілі украінцы і казалі: якая ж прыгожая ваша беларуская мова, наколькі прыемна яе чуць. Калі мы самі з гонарам несем наш цяг, нашу мову, нашу гісторыю, то таксама і нашы суседзі ставяцца да нас павагай. Аліна, калі вы ўжо закранули гэтую тэму, то хоць не па тэме пытання, але было, вот я сказал, одно пытанне было, я яго думаў не агучваць, таму што не па тэме, але як вы лічыце, чаму нашы ваяры адмаўляюцца ад вашых медалёў? Было такое ўвогуле? Я нешта не чуў, ці я прапусціў? Было такое, сапраўды, быў інцыдэнт, нягледзячы на тое, што папярэдне была згода ваяра прыняць гэты медаль, і все тыя медалі, якія мы абвяшчаем, яны папярэдне ўзгодненыя з тымі людзьмі, якія іх атрымоўваюць. Ну, тут мне падаецца, што згуляла, што чалавек проста хацеў зрабіць такі трохі перформанс, прыцягнуць на сябе ўвагу, тому што ён сказаў, што я так насамрэч не зразумела ягоныя патрабаванні, таму што ён і з Пал Палычам Латушкам знаёмы, ён проста хацеў прыцягнуць да сябе ўвагу, запрасіць Латушку да сябе на эфір. Ну, калі ласка, гэта не праблема, можна было гэта рабіць і без гэтага, тым больш, што ён не адмаўляўся ад медаля, проста сказаў, што пакуль я яго не возьму. Тое, што... Это Лахвіч, што ли, быў? Лахвіч, так. Ну, тое, што не ўсе ваяры хочуць прыняць гэтыя медалі, гэта, канешне, іх права. Нікому на сілу мы даваць медалі не будзем. Але паверце мне, калі я у дзень народзінаў Ларысы Геніюш пабачыла спадарню Валерыю з медалём, які яна атрымала некалькі дзён за гэтага на канферэнцыі «Вольнай Беларусі», я разумею, наколькі сімвалічна важнае значэнне маюць гэтыя ўзнагароды. А нам усім я хочу пажадаць, каб мы не абясцэньвалі нашу супольную працу на карысць нашай будучыні і нашай дэмакратычнай Беларусі. Сапраўды шмат хто вельмі стараецца. Геральдычная рада распрацавала вось гэтую неверагодную лінейку нашу нацыянальных узнагародаў, якую мы, дарэчы, падзяляем. Усе разам часткова ўручаюць гэтыя медалі Рада БНР, часткова ўручае аб'яднаны пераходны кабінет, а часткова ўручаюць самыя добраахвотнікі. Але ўсё гэта адна сістэма ўзнагародаў. І мне здаецца, што гэта таксама неверагодны крок наперад. Уявіце сабе, медаль «Гонар і годнасць». Уявіце сабе, медаль няскораных Ларысы Геніюш, медалі, на якіх напісана «Беларусь перадусім». Ну, гэта настолькі сімвалічна, гэта настолькі акрыляе. І вось сёння таксама пасля маёй прамовы, якая была пра салідарнасць, пра неабходнасць супольнай працы, адзін вядомы беларускі гісторык, не буду называць яго на імя, сказаў, што ў яго ажно былі дрыжыкі, што хтосьці ад імя Беларусі кажа такія важныя рэчы. Трэба пашыраць ідэі. Трэба казаць, словы матэрыялізуюцца, і гэта мы таксама займаемся. Так, вернемся до конференции. Вот добро отказала, молодец. Все-таки вот политик вырос хорошим. Молодый политик, починающий, можно сказать. А давайте не обесценивать. Давайте. Дякую.
я вярнуся до канферэнцыі. Павел, да вас пытанне будзе ўсё ж таки. Мне сказали люди, что не поспела з'явіцца обвестка про регистрацию на конференции, як ужо немагчыма зарегістравацца. То есть гэта сведчанне цікавасці, ці гэта сведчанне малога памяшкання абранага, ці вот что это, як так атрымалася? Ну, вось мы самі ў шоцы, што сапраўды такі попыт аказаўся на нашу канферэнцыю, што давялося заранёў закрываць гэтую самую рэгістрацыю. Канешне, мы робім гэта ў першы раз, магчыма, не ўлічылі ўсіх неабходных момантаў, і, канешне, у нас не было такога фінансавання, каб зняць стадыён нарадовы. Але это добрая ідэя на наступны год. Да, і на наступны год мы абавязкова падумаем пра гэтую опцыю, але сапраўды нас вельмі радуе, што вось ёсць такі попыт сярод беларусаў на гэтую тэму. Яны разумеюць, што гэта важна, што гэта не проста дзяжурнае мерапрыемства, куды прыйдзеш і там сапраўды толькі дзеля фуршэта і магчымасці паразмаўляць з адмыслоўцамі, а што гэта сапраўды штосьці, што можа нас прасунуць наперад. І вось гэта натхняе. Аліна, вот вы мяне як калега зразумееце, часам у нашай журналісцкай працы ёсць праблема са спікерамі. Вот каго вот паклікаць, бо здаецца, беларусаў шмат, а вот как бы адмыслоўцаў і не шмат. Былі праблемы зараз з тымі, каго паклікаць у якасці спікераў на канферэнцыю? Былі праблемы з тым, як зрабіць так, каб ніхто не пакрыўдзіўся, бо сапраўды мы не маглі паклікаць усіх. Трэба было рабіць такі вельмі балючы выбар, звужаць панелі, каб не рабіць страшна вялікімі. Тым больш, што мы спадзяемся таксама на актыўнасць залу. Таму праблемаў абсалютна не было. У нас шмат выдатных адмыслоўцаў у розных тэмах, і сапраўды была праблема з тым, што не ўсе маглі прыехаць тыя, каго там мы запрашалі, але гэта жыццё, і знаходзіліся адразу іншыя асобы, якія былі гатовыя замяніць гэтае месца. Так што я бы сказала, што у нас шмат адмыслоўцаў, але як адмыслоўцаў нам всем трэба развівацца. І вось, дарэчы, такія канферэнцыі, яны таксама дапамагаюць прафесійнаму росту. Я бы хацеў сказаць, што гэта таксама натхняе, што нам было часам цяжкавата знайсці спікераў, таму што беларусы столькі шмат імпрэз і ўсяго запланавалі на верасень, што проста сапраўды з'явілася такая добрая канкурэнцыя паміж рознымі вось гэтымі беларускімі івентамі. І гэта ўсё ж такі файна, што мы не скатваемся ў дэпрэсію, да, не пачынаем там думаць, а што ж нам рабіць, ці не варта кінуць усё і як бы бегчы ў камісію павяртання, а сапраўды робім свае справы, плануем сваю будучую дзейнасць, і вось такім чынам у розных мясцінах беларусы будуць адначасова, можа быць, не зусім сінхронна, але ўсё ж такі адначасова думаць пра важныя для Беларусі тэмы. Прапанова насустрач ці насуперак месцу правядзення наступнай канферэнцыі як стадыён нарадовы, давайте лепей стадыён Дынама, пішуць нам. Абсалютна. Як толькі будзе магчымасць, моя мара — гэта вялікі канцэрт перамогі. Можа быць, на стадыёне Дынама, альбо можа яшчэ лепей на плошчы Незалежнасці. Ну, это мы уже абмяркоўвалі на плошчы Незалежнасці, безумоўна. І нават уже вот каго не спытаеш, усе гатовыя адмысловую праграму з гэтай нагоды. Нават наш вялікі оперны спявак, які зараз у Бостоне працуе. Тацяна Лукашук піша: коўшык да дрыжыкаў, а Павел у вас у гасцях асалода душы. Які прыемны этэр сёння. А які прыемны, я так спадзяюся, ўсё ж таки будзе сама імпрэза канферэнцыя. Давайте нагадаем, дзе будзе праходзіць, ну і паколькі рэгістрацыя ўжо закрытая і запрашаць мы ўжо как бы на яе не можам. Трансляцыя хоць якая будзе, як вот? Не, трансляцыі не будзе, нам было важна захаваць такую бяспечную прастору для працы. Вось, але там будуць медыі, будуць калегі вашы, і спадзяюся, Еўрарадыё таксама. Мы будзем гатовыя дзеліцца думкамі, ідэямі падчас канферэнцыі. Будзе багата спікераў, таму для журналістаў гэта будзе цудоўнае поле, просто цудаў. Так што можна будзе размаўляць і выкарыстоўваць гэтую магчымасць яшчэ раз уздымаць тэму нацыянальнага адраджэння, культуры беларускай ці нейкія іншыя тэмы таксама.
І я думаю, что там будзе сапраўды вельмі шмат гасцей, і мы будзем заахвочваць іх дзяліцца ўражаннямі з канферэнцыі, што называецца ў рэжыме рэальнага часу. Таму пытайцеся ў людзей, шукайце у іх гэты контент з палёў, што называецца. Ну і сапраўды спадзяемся, што журналісты, якіх там таксама будзе немала, падзеляцца ўражаннямі, падзеляцца рэфлексіямі. Ну і гэта будзе таксама такая справаздача для грамадства, што адбылося і як гэта можна асэнсаваць з улікам таго, што все, канешне, в одно памяшканне пакуль не ўмяшчаюцца. Дарэчы, вось пра пытанне бяспекі, насапраўды, наколькі да вас, да абодвух, як да вот не можа быць не нават канкрэтна гэта мерапрыемства, а ўвогуле ўсе мерапрыемствы, якія вот лаяцца пад эгідай і вашай, і можа у якіх вы ўдзельнічаеце, як перашкаджае арганізацыі мерапрыемства вось это менавіта тэма бяспекі, тому что я ведаю, что там на пэўныя навуковыя мерапрыемствы прыязджаюць і навукоўцы з Беларусі, але нават калі ты тут, то заўсёды ўзнікаюць пытанні, а як мой удзел у канферэнцыі ці ў мерапрыемстве нават за мяжой адаб'ецца на маіх сваяках. Мы ведаем, чаго чакаць ад лукашэнкаўскага рэжыма. Як вот гэты момант уплывае на фармаванне блокаў, спікераў і гэтак далей? Аліна. У нас ўжо ёсць, я думаю, такі пэўныя сталыя меры бяспекі, якія прымаюцца падчас там публічных ці менш публічных мерапрыемстваў, падзеяў. Вось, напэўна, ёсць людзі заўсёды, якія не могуць паказваць твары, гэта трэба шанаваць і пільнаваць. Ну і таксама таму мы і мусілі весці рэгістрацыю, каб ведаць, хто да нас прыходзіць, навошта прыходзіць, і таксама лепш запланаваць як бы саму прастору для працы. Так што меры бяспекі ёсць, з-за мераў бяспекі мы таксама не пашыраем месца правядзення канферэнцыі. Вось, не таму, што не запрашаем. Вельмі бы хацелася рабіць калісьці адкрытыя мерапрыемствы, але все мы вамі разумеем. Ведаеце, зараз все кажуць, я ж беларус, я ведаю, як захоўваць бяспеку там у інтэрнэце ці яшчэ штосьці. Вось сапраўды мы зараз такія прыклады таго, што сапраўды бяспека вельмі важная, бяспека спікераў, бяспека ўдзельнікаў. Вось, і мне здаецца, што гэта ўжо такое правіла, якое все ведаюць і вельмі да яго уважліва ставяцца. А як у акадэмічным асяродку ставяцца да гэтай сітуацыі? Ну, прыблізна так і ставіцца. То бок сёння мы знаходзімся ў сітуацыі, калі ніколі не ведаеш, якое мерапрыемства хтосьці там у беларускіх кабінетах палічыць экстрэмісцкім ці вартым нейкіх рэпрэсій. Таму людзі, якія прыязджаюць на такія адкрытыя публічныя мерапрыемствы, яны стараюцца, канешне, не пісаць сабе ў праграмы, да, не записываць у нейкія публічныя дакументы, а стараюцца вось так кратком, цішком, дзесьці там з зале, асабліва не сведчачы сваё імя. Калі гэта, конечно, закрытыя імпрэзы, ну, там трошки прасцей можна, што называецца, інфармацыю не выпускаць, але гэта насамрэч вельмі моцна б'е па людзях з Беларусі менавіта, таму што яны вымушаны ўвесь час вось канспіравацца, ўвесь час хаваць сваю прысутнасць, удзельнічаць, что называется, на паўсілы, а то можа і на траціну той сілы. І гэта вельмі збядняе наш, конечно, патэнцыял. Мы маглі б нашмат больш сабе дазволіць і нашмат лепш зразумець нейкія рэчы, калі б маглі напоўніцу карыстацца сваім патэнцыялам. Ну, вы ж, напэўна, чулі, яка выглядае сітуацыя зараз там ва універсітэтах, дзе працаўнікі мусяць адчытвацца, дзе яны былі, з кім яны, ну, як у савецкі час, так, проста пісаць даведкі. Паездкі за мяжу становяцца рэальна небяспечнымі. Гэта все абмяжоўваецца для таго, каб рваць кантакты. Для нас вельмі важна гэтыя кантакты утрымліваць. Для нас вельмі важна, каб беларуская навука не ізалявалася. Вось, таму, як бы, ну, ёсць пэўныя захады, але зараз гэта, ну, становіцца рэальна складана і небяспечна для тых, хто застаецца ў Беларусі. Ну што ж, на жаль, як вы разумееце, мы не можем нават вот агучваць з мэтаў бяспекі месца правядзення гэтай антыканферэнцыі. Такая вось антырэклама у нас сёння антыканферэнцыі прагучала. Тым не менш, как бы вельмі цікавыя панелі. Я думаю, што захоўваючы пэўныя меры бяспекі, СМІ будуць даваць інфармацыю пра тое, як там адбывалася, што адбывалася, якія ідэі агучваліся, як рэагаваў на іх у зале людзі і гэтак далей. Ну, тэмы сапраўды вельмі цікавыя.
блок по культуры, блок по адукацыі і навуцы, блок по дзяржаўным судовым і сілавым апараце, по пытаннях эканомікі, самакіравання і сацыяльнай падтрымкі. Карацей кажучы, вельмі шмат цікавае, і я гляджу спіс, вельмі цікавыя і дасведчаныя людзі бяруць удзел. Дзякуй вялікі у любым выпадку, што гэтую тэму вы працягваеце пашыраць, абмяркоўваць. Ну і да сустрэчы. До сустрэчы, карацей, бяремся ўсё і адраджаем. Да, стадыён чакае. Дякую. Павел Барковский, Алина Ковшик, Дмитрий Лукашук. Слухайте, глядите, подписывайтесь на социальные сетки Об'єднаного пераходного кабинета, Алины Ковшик, Павла Барковского. До речі, як там прадмова? Чакаем. У Вільні ўжо ў бліжэйшы час у кастрычніку 5-6 числа. Вот я не здарма спытаўся, потому что Павел Барковский, в принципе, как бы і ў гэтым годзе старшыня аргкамітэта по правядзенні. Ну, у нас там няма старшынь, ці у нас гарызанталь, але так. Першы ў гарызанталі. Дзякуй вялікі. Такім чынам, сачыце за анонсамі і будуць справаздачы з антыканферэнцыі. Ну і наведвайце імпрэзы, падзеі ў межах фестываля інтэлектуальнай кнігі «Прадмова». Дзякуй вялікі. Жыве Беларусь. Жыве. Вечна.